Припинок Богдановича, Наступний припинок червоногвардейская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок червоногвардейская. Припинок червоногвардейская. Наступний припинок Брест-Сельбуд. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Брест-Сельбуд. Припинок Брест-Сельбуд. Наступний припинок пункт падрыхтоўкі вагонаў. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок пункт падрыхтоўкі вагонаў. Припинок пункт падрыхтоўкі вагонаў. Наступны припинок Брест-Сельбуд. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Брест-Сельбуд. Аўтобус рухаецца ў напрамку Областная больница. Припинок Брест-Сельбуд. Наступний припинок Водоканал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Водоканал. Припинок Водоканал. Наступний припинок автобаза сувязі. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок автобаза сувязі. Припинок автобаза сувязі. Наступний припинок Чернінська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Чернінська. Паважаныя пасажыры, калі вы знайшлі ці ўбачылі ў салоне аўтобуса пакінутыя без нагляду рэчы, паведаміце пра гэта вадзіцелю. Припинок Чернінська. Наступний припинок обсерваторія. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок обсерваторія. Припинок обсерваторія. Наступний припинок Карасьова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Карасьова. Припинок Карасьова. Наступний припинок Боброва. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Боброва. Припинок Боброва. Наступний припинок Республіканське. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Республіканське. Припинок Республіканське. Наступний припинок Міцкевича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок Міцкевича. Паважаныя пасажыры, у сувязі з прыняццем закона Рэспублікі Беларусь аб адзінай дзяржаўнай сістэме ўліку правапарушэнняў і каб не трапіць у дзяржаўны банк дадзеных аб правапарушэннях, адміністрацыя аўтобуснага парка папярэджвае вас пра неабходнасць безумоўнай аплаты за праезд. Припинок Міцкевича. Наступний припинок Комсомольск. Комсомольське.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Комсомольская. Прыпынак. Комсомольская. Наступны прыпынак. Вячэрні Брэст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Вячэрні Брэст. Прыпынак. Вячэрні Брэст. Наступны прыпынак. Цэнтральны рынак. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Цэнтральны рынак. Прыпынак. Цэнтральны рынак. Наступны прыпынак. Пушкінская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пушкінская. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняюцца, пасажыру забаронена уваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак. Пушкінская. Наступны прыпынак. Чыгуначны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Чыгуначны каледж. Прыпынак. Чыгуначны каледж. Наступны прыпынак. Стадыён Лакаматыў. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Стадыён Лакаматыў. Прыпынак. Стадыён Лакаматыў. Наступны прыпынак. Піянерская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Піянерская. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні. Прыпынак. Піянерская. Наступны прыпынак. Кіеўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кіеўская. Прыпынак. Кіеўская. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дываны Брэста. Прыпынак. Дываны Брэста. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Панчошны камбінат. Прыпынак. Панчошны камбінат. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Рамбытэхніка. Прыпынак. Рамбытэхніка. Наступны прыпынак. Аўташкола. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аўташкола. Прыпынак. Аўташкола. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Пажарнае дэпо. Прыпынак. Пажарнае дэпо. Наступны прыпынак. Гандлёвы цэнтр «Усход».
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гандлёвы центр «Усход». Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Прыпынак – гандлёвы центр «Усход». Наступны прыпынак – Орлоўская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Орлоўская. Прыпынак – Орлоўская. Наступны прыпынак – Школьная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Школьная. Прыпынак – Школьная. Наступны прыпынак – Фок. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Фок. Прыпынак – Фок. Наступны прыпынак – Усходні мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Усходні мікрараён. Прыпынак – Усходні мікрараён. Наступны прыпынак – Стафеева. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Стафеева. Прыпынак – Стафеева. Наступны прыпынак – Лактионова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Лактионова. Прыпынак – Лактионова. Наступны прыпынак – Ландшафтная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Ландшафтная. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак – Ландшафтная. Наступны прыпынак – Завулак Есенина. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Завулак Есенина. прыпынак – Завулак Есенина. Наступны прыпынак – Есенина. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Есенина. прыпынак – Есенина. Наступны прыпынак – Медицинская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Медицинская. прыпынак – Медицинская. Наступны прыпынак – Абласная бальніца. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Абласная бальніца. Падрыхтуйце праязныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – Абласная бальніца. Канцавы прыпынак.